Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Зялёны ўраджай. У Гомельскім раёне збіраюць і кансервуюць гарох. Атрутная спадчына. На Петрыкаўшчыне ліквідуюць захаванне адходаў. Спякота б'е рэкорды. Сіноптыкі прагназуюць да плюс 40. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко праінспектаваў ход будаўнічых і рамонтных работ у Калінкавічах. Раённы цэнтр сёлета будзе сустракаць гасцей і удзельнікаў абласнога фестывалю кірмашу «Дажынкі». Першая кропка – плошча Леніна. Тут праводзяць замену тратуарнай пліткі, светлавых апор, уладкоўваюць дадатковыя паркоўкі. Работы па плошчы і доме культуры выкананы на 70%. У будынку Здюшар-1 абнаўляюць чашу басейна, ацяпленне, вентыляцыю, унутраныя памяшканні і фасад. Тэрмін заканчэння работ да 1 верасня. У другой спартыўнай школе большая частка работ выканана, зараз ідзе замена сядзенняў на стадыёне. Новы выгляд набывае галоўная вуліца райцэнтра, Савецкая. Праезная частка пашырана да 4 палос, заменена пакрыццё. У раённай бальніцы рэканструяваны дзіцячая і раённая паліклінікі, галоўны хірургічны корпус, шэраг аддзяленняў. Старшыня аблвыканкама паставіў задачу кіраўніцтву раёна паскорыць працэс добраўпарадкавання і рамонтных работ у горадзе, але не на шкоду якасці і камфорту людзей. Ад поля да банкі менш, чым за гадзіну. У Гомельскім раёне ў самым разгары ўборка зялёнага гарошку. Захаванне ўсіх рэгламентаў на строгім кантролі. Нюансаў ва ўборцы шмат, а тэрміны сціснутыя. Гарошку застойвацца ў полі нельга. Лішні дзень і ён пераспеў. Як брэндавую культуру апрацоўваюць у Брылёва, даведаліся нашы карэспандэнты. За рулём гарохаўборачнага камбайна Вячаслаў Навінскі ўжо 8-й год. Трактарыст-машыніст родам з Брылёва, а таму і працу абраў у мясцовай гаспадарцы. Нарыхтоўка ідзе строга па званку з цэха. Вялікімі аб'ёмамі не ўбіраюць, каб изумрудны ўраджай не давіўся і не закисляўся. Сначала идет вычесывание гороховой массы с почвы. Пятерную систему очистки проходит горох, и чистый горох уже попадает в бункер комбайна. На мой взгляд, горошек в этом году урожайность получше, чем в прошлом. Як толькі спеласць пацвярджаюць у лабараторыі, пачынаецца ўборка. Зараз у Брылёва пераступілі экватар і апрацоўваюць позні сорт радаван. Каб горошак быў мяккім і салодкім у банцы, чакаць да спявання верхніх стручкоў нельга. Якасць прадукцыі патрэбы спажыўца тут ставяць на першае месца. Таму часам прыходзіцца ахвяраваць агульнай ураджайнасцю. Убрано на сегодняшний день около 300 тонн. Больше половины площади уже убрали. Урожайность где-то около 40 центнеров. Конечно, можно было бы и побольше, но в связи с тем, что качество гороха на первом месте, потому приходится работать на качество. Менш чым за гадзіну гарох пераадольвае шлях ад поля да гатовага прадукта. Надвор'е прыўнесла агароднікам цяжкасці ў выглядзе вясенніх замаразкаў і дажджоў, але агульны ўраджай гэтага года радуе. За спякоты культура паспявае хутчэй, таму аператыўнасць зараз галоўны паказчык. Штодзень праводзіцца аналіз шчыльнасці зерня. Каб у кансервавым выглядзе гарошак захоўваў сакавітасць і смак, ад уборкі да закладкі ў банку праходзіць 45-50 хвілін. Расол максімальна натуральны, вада, соль і цукар, ніякіх лішніх дабавак. Поступает на сепарацию, на мойку, на очистку, инспекция ручную перебирает, то есть где-то что-то створочки какие-то остаются, да. После этого подается на бланширователь, то есть это шпарка водой, а поласкание, охлаждение передается на наполнитель. После наполнителя горох засыпается в баночки, заливается маринадной заливкой, укупоривается, передается на стерилизацию. После стерилизации, когда проходит процесс стерилизации, поступают, значит, баночки с горохом на мойку, сушку, этикировку, маркировку и упаковку. Бясспрэчны флагман галіны Брылёва трымае высокі стандарт якасці. Адсюль прадукт вышэйшага гатунку адпраўляецца на паліцы ўсіх гандлёвых сетак Беларусі. Усяго аграрыі прадпрыемства плануюць нарыхтаваць не менш за 500 тонн. Алеся Федарцова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».
Аператыўная абстаноўка ў рэгіёне стабільная і прагназуемая. Пра гэта паведаміў начальнік управлення ўнутраных спраў гомельскага аблвыканкама Александр Шастайла. Статыстыка за першае паўгоддзе пацвярджае станоўчую дынаміку. У міліцыю паступіла менш паведамленняў аб супрацьпраўных дзеяннях, знізілася колькасць злачынстваў, учыненых у грамадскіх месцах. Акрамя таго, зафіксавана памяншэнне колькасці правапарушэнняў у падлеткавым асяроддзі. Актыўна ідзе барацьба і з эканамічнай злачыннасцю. Выяўлена звыш 200 фактаў, уключаючы выпадкі прысваення і растраты маёмасці. Асаблівая ўвага дарожнай бяспецы. Нягледзячы на агульнае зніжэнне колькасці ДТЗ і гібелі людзей на дарогах, Дзяржаўтаінспекцыя зараз працуе ва ўзмоцненым рэжыме. Сотрудниками органов внутренних дел проделан значительный объем профилактических, предупредительных, оперативно-розыскных мероприятий с целью выявления скрытых преступлений. Мы достигли определенных результатов. Можем сказать, что снизилось количество имущественных преступлений, зарегистрированных на территории области, снизилось количество преступлений в сфере наркоконтроля, снизилось количество смертей от отравления наркотиками, улучшилась обстановка по линии госавтоинспекции, практически наполовину снизилось количество погибших в дорожно-транспортных происшествиях и также раненых в них. Пры гэтым павялічылася колькасць кіберзлачынстваў. Асноўную долю складаюць махлярствы, учыненыя з выкарыстаннем інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій і крадзяжы маёмасці шляхам мадыфікацыі камп'ютарнай інфармацыі. Гэта практычна кожнае другое злачынства. Бяспека дзяцей пад пільным кантролем. Нягледзячы на агульнае зніжэнне ўзроўню падлеткавай злачыннасці, дзеці ўсё часцей становяцца ўдзельнікамі небяспечных інцыдэнтаў у начны час. Сёлета выяўлена амаль 100 фактаў знаходжання падлеткаў на вуліцы без суправаджэння дарослых. Паводле статыстыкі, уначы падлеткі найчасцей трапляюць у непрыемнасці, самі здзяйсняюць злачынствы ці становяцца ахвярамі чужой агрэсіі. Кожны начны выхад дзіцяці на вуліцу без дарослых – подстава для проверки и профилактичной работы. Согласно действующему законодательству Республики Беларусь, нахождение несовершеннолетних в возрасте до 16 лет вне жилища с 23:00 до 6 часов утра без сопровождения законных представителей либо иных совершеннолетних лиц по их поручению запрещено. За 7 месяцев текущего года сотрудниками милиции выявлено 97 фактов совершения указанного правонарушения. Указанные цифры показывают о том, что родителям следует усилить контроль за времяпрепровождением их детей, в частности в ночное время. Кроме того, мы анализируем 7 месяцев, смотрим, какие преступления совершались в ночное время. Чаще всего это кражи. Кражи не только велосипедов, это кражи и телефонов, кражи и личного имущества. Еще бы заострить хотел внимание, родители уезжают в деревни, родители уезжают на дачи, они оставляют деток. Кроме того, зафиксированы факты, когда наши несовершеннолетние в ночное время находятся вне дома на днях рождений. И, к сожалению, из районов Гомельской области произошло тяжкое преступление в отношении несовершеннолетней и изнасилования, и сейчас проводится проверка. Бяспека дзяцей – гэта персанальная адказнасць бацькоў. Невыкананне абавязкаў па суправаджэнні непаўналетняга ў начны час цягне папярэджанне або штраф у памеры да 2 базавых велічынь. Атрутная спадчына мінулых часоў. На беларускіх землях засталіся залежы адпрацаваных сельгас-ядахімікатаў. Пахаванні непрыдатных пестыцыдаў у мінулым стагоддзі праводзіліся практычна ва ўсіх рэгіёнах цяперашняй Беларусі. Падобная практыка захавання адпрацаваных адходаў існуе ва ўсім свеце і з'яўляецца небяспечнай для экалогіі. На змяненне сітуацыі ў нашай краіне не шкадуюць сіл і сродкаў. Ірына Драбышэўская даведвалася, як абясшкоджваюць хімічную пагрозу. Паўночная частка Петрыкаўскага района, зона ляснога масіву, значна аддаленая ад населенага пункта. По той причине, что это самая экологично небяспечная частка Гомельской области. Данное место – это место захоронения многие десятилетия назад пестицидов, ядохимикатов. Атрутная спадчына мінулых часоў. Паводле архіўных даных, першае пахаванне хімікатаў са скончаным тэрмінам прыдатнасці тут створана ў 1974. Падобнае ёсць і ў іншых абласцях Беларусі, але Петрыкаўская самая маштабная.
А віной усяму нашэсце насякомых. У бітве за ўраджай чалавецтва стала выкарыстоўваць пестыцыды, каб прыбраць з палёў шкодных казурак. Стабільнасць ураджаю сёння – гэта цуд, які нам забяспечылі ўдабрэнні і пестыцыды. Дарэчы, першыя прымітыўныя сродкі аховы раслін з'явіліся каля 4,5 тысяч гадоў таму, калі старажытныя шумеры пачалі выкарыстоўваць серу супраць насякомых. Сучасныя пестыцыды прымяняюцца галоўным чынам у сельскай гаспадарцы. Яны дапамаглі перамагчы шкоднікаў і голад, але стварылі іншую праблему. Пратэрмінаваныя хімікаты небяспечныя і для экологии и человека. Непригодные пестициды содержат в себе очень опасные вещества, которые при взаимодействии с подземными водами распространяются на большое количество расстояний. Атрутныя залежы здабываюць з пахаванняў, пакуюць у пластиковую тару і вывозяць, каб абяшкодзіць. Такія выратавальныя работы на Гомельшчыне вядуцца ўжо каля 2 десяткаў гадоў. С 2008 года уже извлечено более 2800 тонн вот этих опасных отходов. Ежегодно на протяжении многих лет проводится локальный мониторинг подземных вод в районе вот этого захоронения. Имеется 8 наблюдательных скважин. Отбор проб осуществляется по 31 веществу. Дакладная колькасць закапаных хімікатаў невядома. Мяркуецца, іх яшчэ не менш за 2000 тонн. Тут, як гаворыцца, ускрыццё пакажа. Аналагічныя мерапрыемствы праводзяцца і ў іншых краінах. Памылкі мінулага маюць вялізныя маштабы. У 60-70-х годах састарэлыя пестыцыды закладвалі ў траншеі і закрывалі пластом гліны і грунта. Так па ўсім свеце было пахавана больш за 500 тысяч тонн. Самае небяспечнае, што пра некаторыя месцы інфармацыя страчана. Навукоўцы зараз вырашаюць, якім спосабам лепш абяшкодзіць або знішчыць ядахімікаты. У Беларусі на гэтыя мэты сродкаў не пашкадавалі. Дзеля выратавання экалогіі ў Чачэрскім раёне створаны спецыяльны комплекс па перапрацоўцы і пахаванні прамысловых таксічных адходаў. Менавіта сюды прывозяць атрутныя знаходкі з тэрыторыі ўсёй краіны. Наше предприятие является природоохранным объектом. Наша основная деятельность – это накопление и хранение до обезвреживания опасных веществ первого-второго класса опасности. В основной своей массе это пестициды. На сегодняшний день на предприятии в специальных объектах хранения накоплено и хранится порядка 6000 тонн отходов первого-второго класса опасности. Бочкі з пестыцыдамі змяшчаюць у бяспечнае асяроддзе. Захоўвацца яны будуць у спецыяльных бункерах з гідратэхнічнага бетону на глыбіні 7 метров. Подобный режим хранения обуславливается опасностью веществ, которые устанавливаются на хранение, так как данный вид отходов содержит стойкие органические загрязнители, которые, в свою очередь, попадая в элементы окружающей среды, вызывают стойкое заражение и, в свою очередь, могут влиять на здоровье населения. Все отходы, которые поступают к нам на долговременное хранение с целью последующего обезвреживания. То есть на сегодняшний день предприятие, область и министерство, мы находимся в поиске, в процессе реализации проекта по созданию объекта по обезвреживанию опасных отходов. Метод понятен, это происходит в других странах, точно так же будет и у нас, это сжигание. У свеце ж паралельна з абяскоджваннем адпрацаваных сельгасхімікатаў вядзецца работа і з першапрычынай. Ці працягваць выкарыстанне пестыцыдаў і якіх, а можа іх зусім забараніць, тэма пакуль застаецца адкрытай. Ірына Драбышэўская, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель». Спякота перапісвае кліматычную гісторыю рэгіёна. Толькі за першыя дні жніўня абноўлены адразу некалькі сутачных максімумаў. У Жыткавічах 1 жніўня паветра прагрэлася да 35,1 градуса, пабіўшы рэкорд, які трымаўся з 1938 года. У іншых раёнах слупкі тэрмометраў фіксавалі адзнакі ад 33,5 да 35,4 градусаў. І гэта не мяжа. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, у бліжэйшыя 3 дні тэмпература на Гомельшчыне можа перавысіць плюс 35, а на поўдні дасягнуць плюс 40. У такое надвор'е ўрачы просяць быць максімальна ўважлівымі да здароўя. З 12 до 16 гадзін лепш заставацца ў цені. Абавязкова насіць галаўныя ўборы і лёгкую вопратку з натуральных тканін, піць больш вады. Каля вадаёмаў не спускаць з дзяцей вачэй ні на секунду. Вадзіцелям пры найменшай санлівасці спыняцца і адпачываць. Усе экстраныя службы рэгіёна пераведзены на ўзмоцнены рэжым працы.
У Гомельской области стартовала штогадовая дабрачынная кампанія «Збяром дзяцей у школу». Яе галоўная мэта – дапамагчы падрыхтавацца да новага навучальнага года сем'ям, якія ў гэтым асабліва маюць патрэбу. Валанцёры Чырвонага крыжа правядуць больш за 100 фандрайзінгавых мерапрыемстваў па ўсім рэгіёне. У буйных гандлёвых цэнтрах будуць працаваць спецыяльныя пункты збору. Кожны жадаючы зможа купіць і перадаць рэчы і школьныя прыналежнасці. Вот средняя дочка, она в 6 класс перешла. Сегодня на 1 сентября одели, да, блузка, юбочка, брючки, обувку, все обули, одели, как бы на 1 сентября мы готовы. И плюс канцелярия. Сегодня уже мы подготовили 64 ребенка к школе. Они получили рюкзачки, школьные принадлежности. Помощь мы оказываем в данный момент семьям, которые в этом нуждаются. Это переселенцы, это многодетные семьи, семьи, находящиеся в социально опасном положении. Охватить в этом году мы планируем более 450 человек. Дабрачынная кампанія працягнецца до конца жніўня. Рэквізіты для пералічэння сродкаў і адрасы пунктаў збору можна знайсці на афіцыйным сайце Беларускага Чырвонага крыжа. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В разгар уборочной кампании правоохранители вскрыли масштабную махинацию в Жлобинском районе. Так, руководитель одного из сельхозорганизаций района давал незаконные указания подчиненным заправлять за счет предприятия личные автомобили сотрудников и посторонних лиц. Общий ущерб предприятию составил около 50 тысяч рублей. В этом же районе возбуждено уголовное дело в отношении заведующего складом участка предприятия. Женщина похитила средства защиты растений и иные товарно-материальные ценности на сумму более 590 рублей. Также в Мозырском и Наравлянском районах возбуждены уголовные дела в отношении 2 трактористов-машинистов. Каждый из них похитил по 300 литров дизельного топлива, причинив ущерб на сумму более 700 рублей. А в Кармянском районе местный житель присвоил ядохимикаты, принадлежащие одному из предприятий, на общую сумму более 450 рублей. В 4 сельхозорганизациях региона выявлены сверхнормативные потери зерна. Причины – поломка или ненадлежащая регулировка зерноуборочных комбайнов. В частности, в хозяйстве Добружского района при уборке пшеницы из-за повреждения корпуса блока шнеков на комбайне на поле высыпалось более 400 килограммов зерна. А в хозяйстве Хоникского района из-за ошибок в настройке молотильного аппарата часть колосьев уходила в отходы. Сейчас работу техники приостановили для устранения неполадок. Ущерб за потери урожай будет взыскан с ответственных лиц. В Брагинском районе произошло ДТП. Водитель, управляя автомобилем Audi, двигался по автомобильной дороге Калинковичи-Брагин-Камарин, граница Украины. В пути следования наехал на дикое животное. В результате происшествия травмы получили водитель и пассажир легковушки. Лось пал на месте ДТП. Еще одно ДТП зарегистрировано в агрогородке Стреличево Хоникского района. 18-летний водитель, не имеющий права управления, двигался на мотоцикле. На улице Советской парень наехал на нетрезвого пешехода, который вышел на проезжую часть дороги с правой по ходу движения стороны. Водитель и пешеход с телесными повреждениями госпитализированы. Житель Светлогорского района стал жертвой мошенника. Мужчина приобрел у неизвестного лица бензиновый электрогенератор, который продавец выдавал за оригинальную продукцию одной из известных торговых марок. Вскоре после покупки потерпевший усомнился в подлинности товара. Подозрение покупателя подтвердила судебная товароведческая экспертиза. Устройство оказалось дешевой подделкой, которая стоит в 2 раза меньше заявленной цены. Сейчас милиция ищет продавца и напоминает, при покупке дорогой техники у частных лиц стоит проявлять особую осторожность. В Житковичах горел легковой автомобиль. Пожар зарегистрирован по улице Социалистической. В результате поврежден салон легкового автомобиля. Рассматриваемая версия причины пожара – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Следите за исправностью своего авто, своевременно проходите техническое обслуживание, а ремонт доверяйте специалистам. В случае чрезвычайной ситуации звоните по телефону 112.
Еще один пожар зарегистрирован в Житковичском районе. В поле вблизи деревни Найда загорелась солома. В результате уничтожены сухие стебли злаковых в 2 валках. Вероятная причина возгорания – неосторожное обращение с огнем. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Гомель-2 в домашнем матче проиграл Пинской Волне в рамках чемпионата Беларуси по футболу в первой лиге. Гости уже к перерыву оформили комфортное преимущество. Мяч трижды побывал в сетке ворот гомельчан. Забивали Кибук, Матяш и Власов. Во втором тайме команды по разу обменялись результативными ударами. Итоговый счет 1-4. В этот четверг подопечные Андрея Юсипца сыграют на выезде с Оршей. Славутич забросил 3 шайбы Гомелю и одержал первую победу в Кубке Салея. Рыси, игравшие в гостях, открыли счет уже на 4-й минуте. Отличился Субхи. Еще в первом периоде хозяева восстановили паритет на табло. В заключительной трети Славутич смог вырваться вперед и одержать итоговую победу. Сначала шайбу забросил Курдин, а под занавес встречи успех команды развил Авраменко. Алексей Альшевский покинул Жлобинский «Металлург» и пройдет просмотр в ВХЛ. Альшевский ранее выступал в МХЛ за магнитогорских «Стальных лисов», а летом присоединился к тренинг-кемпу «Металлурга». Форвард сыграл за «Сталеваров» в 3 предсезонных встречах, результативными баллами не отметился. В Заславле завершился открытый чемпионат страны по гребле на байдарках и каноэ. Команда Гомельской области завоевала первое общекомандное место. В активе наших спортсменов 49 медалей, среди которых 17 высшей пробы. На второй позиции команда Брестской области замкнули тройку призеров представители Минска.